Сёлета спаўняецца 30 гадоў з моманту першых прэзідэнцкіх выбараў у Беларусі. Чаму тагачаснае беларускае грамадства выбрала Александра Лукашенко? Ці магло ўсё скласціся па-іншаму? Альбо менавіта такі вынік быў тады наканаваным? Які шлях прайшло беларускае грамадства за гэтыя 30 гадоў? Ці вывучыла яно урокі гісторыі? Гэтыя ды іншыя тэмы мы абмяркоўваем з нашымі гасцямі ў праграме «Сведкі Лукашэнкі». З вами Віталь Цыганкоў. Сёння наш гость Павел Латушка. Павел, прывітанне. Добрый день. Павел Латушка, кіраўнік Народнага антыкрызіснага ўправлення, намеснік кіраўніка Аб'яднанага пераходнага кабінету Беларусі. Павел нарадзіўся ў 1973 годзе ў Менску. Скончыў юрыдычны факультэт БДУ і Менскі дзяржаўны лінгвістычны універсітэт. Працаваў прэсавым сектаром МЗС, надзвычайным і паўнамоцным амбасадарам Беларусі ў Польшчы, міністрам культуры Беларусі, амбасадарам Беларусі ў Францыі. З сакавіка 19 году і генеральны дырэктар Купалаўскага тэатра. У жніўні 20-го далучыўся да масавых акцыяў пратэсту супраць фальсіфікацыяў прэзідэнцкіх выбараў, увайшоў у прэзідыум Каардынацыйнай рады. У верасні таго ж году вымушаны быў пакінуць Беларусь. Я думаю, што ў гэтым нашай праграме варта пачынаць пытанне з таго, кім вы былі ў 94 годзе, як вы ўспрымалі тагачасныя першыя прэзідэнцкія выбары, як вы ставіліся да кандыдатаў, якія ў вас на той погляд, на той момант былі грамадска-палітычныя погляды? Я быў студэнтам юрыдычнага факультэта Беларускага дзяржаўнага універсітэта. У той момант я ўжо меў досвед удзелу ў шматлікіх акцыях беларускай апазіцыі, дэмакратычных сілаў. Дарэчы, ён распачаўся яшчэ з 1988 ці 89 гадоў. 15-16 гадоў было. Так, я быў старшакласнікам, і мы разам з сваімі сябрамі хадзілі на паседжанне «Талакі». Была такая арганізацыя, хто больш узрост мае, памятае, была «Талака». Пазней мой бацька быў ужо з 80-х канца членам партызанскай раённай управы БНФ і наведваў усе мітынгі, акцыі пратэста, а я таксама прымаў удзел у некаторых. Я памятаю таксама сітуацыю з путчам, калі не шмат людзей выйшла на плошчы ў Мінску, але я тады быў на плошчы ў Мінску і быў супраць гэтага путчу. Таму ўжо меў досвед, зразумела, у мяне была палітычная арыентацыя. Я быў выхаваны ў сям'і, дзе паважалі беларускую мову, культуру. Бацька мне чытаў, я памятаю нават проста артыкулы з энцыклапедыі Беларусі, Беларуская ССР, гісторыя Беларускай ССР, ну іншай тады і не было, і проста чытаў артыкулы пра Вялікае княства літоўскае. Таму яшчэ ў школе мы з сваім старэйшым братам ладзілі дзень беларускай мовы і малявалі плакаты удвох, больш ніхто не дапамагаў, і наступнага дня па ўсёй школе віселі плакаты, чаму варта неабходна вучыць нашу мову. Так што пазіцыя была зразумела аснованая на гісторыі, на нацыянальнай мове, на культуры, і я падтрымліваў тады дэмакратычную апазіцыю на чале з Пазняком. Але калі мы кажам ужо пра выбары, самі выбары 94 года, то тут у мяне было іншае стаўленне, чым у маіх членаў сям'і. Мая мама і тата, таксама і старэйшы брат, прагаласавалі на гэтых выбарах за Зенона Пазняка. Я прагаласаваў за Станіслава Шушкевіча. Чаму? Я паспрабую растлумачыць. Бо я падыходзіў на тот момант з разуменнем таго, што нам трэба было не дапусціць да ўлады Лукашэнку альбо Кебіча. Я лічыў, што менавіта кандыдат, які больш зможа аб'яднаць галасоў, які выступаюць за дэмакратычны шлях развіцця Беларусі і не шлях накіраваны ў Расійскую Федэрацыю, можа аб'яднаць, і мінімум мы можам разлічваць на другі тур. Цікава, аднак, што ў выніку все-таки Пазняк набрал амаль 13, Шушкевич амаль 10%, Пазняк набрал больше, чем Шушкевич. Да, ну але ён набраў больш, але калі б тады адбылося аб'яднанне, ну так я ўяўляў, юнаком. Можа, я памыляюся, я ж тут не кажу, што я меў рацыю. Это одно з галоўных пытанняў, якое хочу наших герояў пытацца, калі б тады беларускія дэмакратычныя сілы, неважна пад якім прозвішчам, але аб'ядналіся бы, па-вашаму, магло б это змяніць гісторыю на тых выбарах? Шансаў было не шмат.
але тэарэтычна так. Бо зразумела, конечно, зараз што я буду казаць, я не хачу нікога крытыкаваць. І гэта самае лёгкае казаць сёння, што вось трэба было зрабіць так, і напэўна было бы інакш. Напэўна бы Лукашенко не прыйшоў да ўлады. Тое самае хтосьці паглядзіць на мяне, на нашу дзейнасць сёння і скажа: ну вось калі б вы зрабілі ў 2020 годзе інакш, то можа сёння ўжо не было б 24 года, а быў бы 24 год, і мы все былі ў Беларусь. Таму крытыкаваць у мінулае гледзячы гэта самая лёгкая справа. Гэта моя ацэнка, успрыняцця на той момант, як я гэта бачу ўсе працэсы. Таму я лічыў, што Шушкевіч можа быць той асобай, якая аб'яднае большасць беларусаў у кантэксце нацыянальна арыентаваных, за дэмакратыю, за незалежную Беларусь, і якія не імкнуцца, каб мы вярнуліся ў склад расійскай імперыі, ці штосьці пабудавалі на кшталт новага Савецкага Саюза. Зенон Станіславович, пры ўсёй павазе, ён не аб'ядноўваў гэтую большасць. Он меў свой моцны электарат, моцную групу падтрымку, сярод якіх быў мой бацька і моя маці і мой старэйшы брат. Але пашырыць было даволі цяжка. Гэта маё ўспрыняць на гэты дзень. Тады я памятаю, што ў дзень выбараў я пазваніў нават сваёй сяброўцы. Мы вельмі сябравалі на юрыдычным факультэце, сказаў: ты пайшла галасаваць? Кажу: не пайшла. Я прыбег да яе, она жыла на вуліцы Ленінградскай. Як ты смееш? Да, і я яе взяў за руку, мы пайшлі галасаваць за хвіліну до закрыцця выбарчага участка, і яна прагаласавала за Станіслава Шушкевіча. Ну што я мог яшчэ зрабіць? Цікава ваше стаўленне на той момант да Лукашэнкі. Не в тым сэнсе, я разумею, што оно ўжо, напэўна, было адназначнае. Але ў нашай адназначнае. сям'і не прымаўся Лукашенко ўвогуле. Так, гэта нет, было па-за дыскусіяй. Менавіта вот в такім аспекце, што многія, ну, скажем так, даволі прыстойныя людзі, якія пасля апынуліся ў апазіцыі, пачынаючы ад Ганчара з яго трагічнай, так сказать, лёсам, Фядута, Лібецька, яны тады былі в камандзе Лукашэнкі. І вось да Лукашэнкі было рознае стаўленне. Адно, якое было ў БНФ, і прызнаюся на той момант у мяне, я таксама, ну, тады ўжо бачыў, калі кажуць, вот хтосьці саспеў у 20-м годзе, хтосьці ў 94-м, бачыў, што это самая страшная пагроза, страшней, чым Кебіч, я так лічыў. Але большасць такіх дэмакратаў лічылі, што на самой справе галоўнае разбурыць вот эту кебічевскую сістэму такой номенклатуры, спаянай у лазнях, як казал Ганчар. А Лукашенко не такі страшны, ён прыйдзе такі, ну, дурачок, а мы его заменим, як лічылі Ганчар з Булаховым. Вот як вы з гэтых двух варыянтаў, як вы тады ставілись да Лукашэнкі? Менавіта я ставіўся як да папуліста. Я лічыў, мы ж глядзелі ўсе з вами паседжанні Верховнага Савета, узгадайце, прамой эфір, трансляцыя, просто не вылазілі з экранаў. Нет, я там был внутры цэлы, все гады гэтыя. Да, вось, а я глядзеў, як па тэлебачанні да познай ночы, трансляцыі нават жа ў запісы ішлі. Так вось, і тады я лічыў, самая галоўная памылка, якая была зроблена, калі не акрэслілі ўзрост, век, на падставе якога ты мог быць кандыдатам прэзідэнта. І Лукашэнкі далі гэтую магчымасць. Ён не меў 40 гадоў, праўда, ён атрымаў гэтае права балатавацца. Можа, я памыляюся, але так я узгадываю гэтую гісторыю. Так і было. Другое, памылка была зроблена ў тым, што не аб'ядналіся. Кожны меў свае амбіцыі. У палітыцы гэта заўсёды, але, на жаль, калі выклік моцны, людзі нават таксама і ў гэтых сітуацыях не разумеюць, што важна аб'яднацца дзеля адной мэты, каб не дапусціць прарасійскіх альбо прарасійскага папуліста, бо гэта быў папуліст. І ў нашай сям'і гэта так і ўспрымалася. Гэтай скрыня з цвікамі, гэта была проста анекдатычная справа. Мы ўсе разумелі, што гэта выдуманая гісторыя, абразлівая ў адносінах да Станіслава Шушкевіча. Давайте нагадаем, не все могут ведать, скрыня с цвиками, это Лукашенко обвинуватил Станислава Шушкевича в коррупции, что он там на даче скрыню с цвиками неяк незаконно набыл. Але з іншага боку, пацалунак з Чарнамырдзінам Кебіча таксама не ўспрымаўся ні мной, ці ні ў маёй сям'і, ці тым, хто быў навакол мяне. Мы разумелі, што Кебіч таксама цягне нас у Расійскую Федэрацыю. І гэта нам не падабалася. Таму мы выбіралі паміж Шушкевічам і паміж Пазняком. Я выбіраў Шушкевіча, я растлумачу, чаму. Так памылкі была, і вы маеце рацыю, калі ўсё ж такі вось інтэлігенцыя, эліта, якая толькі нарадзілася на хвалі вось станаўлення нашай дзяржаўнасці, вырашыла, што мы прасунем Лукашэнку, а пазней зможам змяніць сітуацыю, яна памылілася. Яны думалі, што дэмакратычны базіс ужо створаны ў нашай дзяржаве, а ён быў настолькі хісткі, ён не меў падлогі, не было моцнага бетона пад гэтым. І Лукашенко выкарыстаў гэты момант і проста ўсіх, ён проста забіў тых, хто яго падтрымаў, і альбо схлусіў проста, падмануў. І вот мы плавна падыходзім да вельмі цікавага пытання. Як малады чалавек, безумоўна, з нацыянальна-дэмакратычнымі меркаваннямі, безумоўна, негатыўна ставіцца да Лукашэнкі і з 96-го года, так? 95-го года ідзе працаваць дзяржаўныя структуры, дзе робяць даволі хуткую, імклівую, яркую кар'еру.
Як гэта супярэчнасць вамі Але вырашалася? на той момант я пазнаёмся з Віктарам Ганчаром. Так. Я памятаю, што тады былі перамовы ў Міністэрства замежных спраў аб статусе выканаўчага камітэта СНД, штаб-кватэра якога знаходзіцца ў горадзе Мінска. Кіраўніком дэлегацыі да СНД быў Віктар Ганчар, з нашага боку Михаил Хвастоў, намеснік міністра замежных спраў, які пазней стаў міністрам. Я быў сакратарём гэтай камісіі. Я памятаю, я прыйшоў да кабінету Ганчара, і ён, дарэчы, мне тады сказаў: "А не хацелі бы вы прыйсці працаваць у мою каманду?" То есть сітуацыя ўсё ж таки не была такая, якая яна была пазней, напрыклад, праз некалькі год. 95-й год ўсё ж таки была нейкая надзея, што зменіцца. І мы будавалі дзяржаву. Я прыйшоў у МЗС і атрымаў пасведчанне нумар 126. Дарэчы, я яшчэ атрымаў пасведчанне з гербам пагоня. У меня першы пашпарт дыпламатычны, герб пагоня. І пазней, нават калі ўжо змянілі трошкі раней, але пашпарты яшчэ выдавалі з пагоні, я з'язджаў у першую сваю камандыроўку у Беласток. Мне яшчэ выдавалі пашпарт пагоня. То есть ўсё ж таки гэта была нейкая надзея, разумень. Першы раз, калі мы стваралі незалежную беларускую дыпламатыю, колькі тады падпісвалася пагадненняў двухбаковых. Я адказваў за ўсе пагадненні гандлёва-эканамічныя і за інвестыцыйныя пагадненні. Я здаў экзамены на кандыдацкую дысертацыю. Я планаваў абараніць кандыдацкую дысертацыю па пытаннях замежных інвестыцый у Беларусі. Мы стваралі дыпламатыю ў той момант. Гэта было цікава. Уся карэспандэнцыя МЗС шла на беларускай мове. У нас не было натыфікацыі на рускай мове, толькі одно выключэнне, бо мы былі дэпазітарыем усіх пагадненняў СНД. І зразумела, як дэпазітарый, гэта было прынята, што мова руская. І вось тут натыфікацыя шла па-руску. Всё іншае толькі беларуская мова. Дарэчы, прыклад нам рабілі амерыканская амбасада і польская, якая, я думаю, што да гэтай пары натыфікуе ўсё па-беларуску. Але і ў нас было разуменне, а якая можа быць мова, апрача беларускай? Толькі беларуская. Нават пасля гэтага жудаснага рэферэндуму. Што для мяне было такім імпульсам уже першага звальнення сістэмы МЗС, я памятаю гэты дзень вельмі добра. Ён стаіць перад маімі вачамі. Гэта кабінет 417 на 4-м паверсе у будынку на вуліцы Леніна, як бы жудасна гэта не гучала, калі Лукашенко у Маскве падпісвае пагадненне аб стварэнні садружнасці з Расійскай Федэрацыяй каля Крамля. І гэта адбываецца ў Крамлі, і гэта адбываецца на маіх вачах. Вось я бачу гэту карцінку. Мы все сядзелі ў кабінеце, у нас быў шок. Нам было настолькі цяжка тады гэта ўспрыняць. І тады я зразумеў, гэта быў красавік, бадайжа, 96-го года. Я зразумеў, што мне будзе цяжка працаваць у гэтай сістэме і што, магчыма, трэба заходзіць. І ў маі я падышоў да кіраўніка дэпартамента і сказаў, што я звальняюся. Але тады і я атрымаў адразу прапанову. Мне сказалі: не заходзь, калі ласка, ты патрэбен дыпламатыі беларускай, як бы пафасна гэта не гучала, но такія словы былі. І яны прапанавалі мне паехаць працаваць у Беласток, у генеральнае консульство. І калі я пачытаў, што такое беласточына, што гэта выключная з'ява ў беларускам народзе, калі за мяжой пражывае такая вялікая група беларусаў этнічнай меншасці, якія захавалі мову, культуру, адукацыю, радыёстанцыі, тэлебачанне, выдавніцтва, кнігі, літаратурныя арганізацыі. Гэта было супер. Гэта быў другі імпульс пасля майго бацькі. Ён настолькі мне даў моцны зарад беларускасці. Я удзячны бацьку свайму і удзячны беласточнаму. Я думаю, еще один аргумент, как бы вот вам тут я, может быть, подкидываю на вот аргумент, которым я могу сгодиться. Аргумент, чему вот для наших глядачов, может быть, патлумачить такие люди часам, которые, безумоўна, перпендикулярнай сістэме большасці з ёй не згаджаюцца, але яны бачаць вакол таких же людей з такими ж падыходамі, як і вы, з такімі ж экранамі. Я думаю, в МЗС таких людей было полно, больше демократычных і нацыянальных. На той момант Саннікаў быў намеснік, глядзіце, на той момант Саннікаў быў намеснікам міністра замежнай справы, хадзіў калідорамі МЗС, а я хадзіў маладым хлопчыкам, аташэ міністэрства замежнай справы, ішоў намеснік міністра. Астапенка тады быў намеснікам міністра і паехаў у Бруссель, і ён тады падпісваў пагадненне аб стварэнні Еўрапейскага Саюза. І такіх прыкладаў мы можам прывесці. Я прыехаў у Беласток, маім генеральным консулам быў Михаил Слямнёў, які быў старшынёй камісіі ў Верховным Савеце таго склікання, і ён быў беларускамоўны, разумееце? То есть, трошкі гэта выглядала інакш на той момент. Супярэчанні былі? Я сказаў, я прыйшоў звальняцца ўжо фактычна ў маі, яшчэ не дапрацаваўшы 1 год працы ў сістэме МЗС.
Вот менавіта праца Беластока, а потым, калі не памыляюсь, вы сталі самым маладым амбасадарам 29 Ну, я тогда гадовым. занимался самым молодым консулом, позднее самым молодым пресс-секретаром. Это был самый великий выклик. Я адмаўляўся некалькі разоў. Я сидел в кабинете Латыпова. Тогда он был вице-премьером, министром замежных спраў. Я двойчы просил не прызначаць меня пресс-секретаром МЗС. Для меня это было вельмі цяжка. И это было такая сумленне, ну, я кажу, я здраджваў самому сабе. Мне было вельмі цяжка працаваць прэс-сакратаром МЗС. Это трэба было хлусіць кожнага дня. Аднойчы была ситуация, калі... В тексте все затверждаются на версии, которые вы повинны зачитать журналистам. Конечно, это же министр замежных спраў, да, альбо гэта з адміністрацыі. Ну, Латыпов быў даволі самастойнай фігурай, ён ведаў, што і як. І я памятаю, я позваніў Дабкюнасу Андрею, ён быў начальник управління Амерыкі, по ўрадавай сувязі. Еще один беларускамоўны дыпламат. Да, які да гэтай пары служыць Лукашэнку і з'яўляецца унучатым пляменнікам Купалы. Вось дзіўная гісторыя таксама. Я патэлефанаваў і сказаў: Андрей, я не выйду на гэты брифінг. Я не змагу. Я не змагу. А что это был за брифинг? Что за тема была конкретно? Что вас так обурило? Я не памятаю, что это было звязано с интеграцией, с АБСЕ, штосьці там адносіны да апозіцыі. Памятаю, Ханс Георг Вік тады быў старшынёй кансультатыўнай групы АБСЕ. Хто ведае гісторыю, памятае гэтую асобу, нямецкага дыпламата. Ну, было нейкі выклік для мяне выпрабавання. І ён сказаў: пачакай. Ён прыляцеў хутка, бо это было два будынкі МЗС, на Мяснікова і на Леніна. І ён мяне пераканаў, каб я выйшаў. І пасля гэтага ён зладзіў мне сустрэчу з Санікам. Суместно с Аленой Купчиной. Алена Купчина была наместник начальника договорного управления МЗС. Позднее она стала наместником министра замежных справ, так само, как и Андрей Дабкюнас, наместником министра замежных справ. И мы сустрелись там, у парку, где зараз находится отель «Пекин». Я пошел, как проговорить мой заход с системы. Это такая, нашим глядачам, скажем, такая специальная манера вести парк, ну, как в кабинетах не прослуховывалось. Ну, конечно, да. Телефон у мобилі тады шмат так само не было. Да. Ну, былі, ну, не так распаўсюджаны. І пасля гэтай гутаркі я спытаўся у двух асобаў, якіх я сказаў, якія суправаджалі мяне: а вы зайдзеце са мной? Яны сказалі: не. Я сказаў: тады таксама і я не зайду. Бо, разумела, калі заходзіць з сістэмы некалькі міністраў, калі заходзіць з МЗС, некалькі начальнікаў управлення, калі звальняецца з десятак амбасадараў, гэта моцны удар па сістэме. Калі заходзіць адзін, так, гэта рызыкі, гэта персанальныя рызыкі. Занадта маладыя, занадта яшчэ не без вялікай пасады. Дарэчы, я напісаў першую заяву, зыход з пасады з прэс-сакратара МЗС. Я не хачу зараз тлумачыцца, можа хтосьці будзе думаць: ну, Латушка зараз спрабуе тлумачыць. Я сказаў, што гэта была здзелка з сумленнем. Так, гэта было супярэчліва, гэта балела, гэта было цяжка, і хлусіць было цяжка, і зубы сціскаў. Але я памятаю, што некалькі тыдняў прапрацаваўшы, я паклаў на стол Латыпаву заяву аб звальненні. Ён яе забраў, это было позна вечарам. У 8 гадзін ён прыходзіў на працу, ён выклікаў мне ў 8 гадзін наступнага дня і аддаў гэту заяву. І сказаў: вы разумееце, што вы былі ўзгоднены на гэтую пасаду кім? І вы разумееце, што з вами станецца пасля. Я забраў моўчкі гэту пасаду. А ведаеце, чаму я напісаў? Таму што у меня быў канфлікт з прэс-сакратаром Лукашэнкі за беларускую мову. Мне просто забаранялі. Хто на той момант? Барысевіч. Зараз ён, дарэчы, таксама, наколькі я разумею, пад рэпрэсіямі, бо ён, як ходзяць чуткі, яго жонка прагаласавала за Бабарыку, падпісалася за Бабарыку. Вось як жыццё адбывае. І тады я напісаў гэту заяву, у нас быў моцны канфлікт, і ён проста крычаў на мяне і казаў, што я не маю права праводзіць брыфінгі на беларускай мове. Бо замежныя журналісты не зразумеюць. Я яму сказаў: все залежыць ад таго, якая інфармацыя. Калі інфармацыя будзе цікавая, зразумеюць і перакладуць. Можа, вы памятаеце, я все ж таки стараўся на беларускам, па-беларуску праводзіць гэты брыфінг. Само дзіка, як гучыць такое, ну, скажем, патрабаванне. Это где-нибудь, умовно, скажем, там, не ведаю, во Францыі скажуць: не говори по-французску, бо амерыканскі журналіст тебя не зразумеюць. Ну да, можа так. Ну так это было. Вось. І вот мы пераходзім да далейшай вашай, ну, кар'еры. Вот што вам дала менавіта праца амбасадарам Польшы для не толькі Беласток, як вы уже сказалі, але в прынцыпе для разумення, як эта сістэма працуе і ці можаце вы далей ёй існаваць? Я не прасіўся быць амбасадарам. Дарэчы, калі Хвастоў стаў міністрам замежных спраў, я папрасіўся яго зысці з пасады прэс-сакратара, і ён мне паабяцаў, што праз парламенцкія выбары, якія адбудуцца, я вас адпушчу. Выбары прайшлі, ён мяне не адпускаў. Я да яго хадзіў, я хачу звольніцца, я не хачу хадзіць на гэтай брыфінгі. Бо я разумеў, што я займаюся тым, што я хлушу кожны дзень.
Я хочу ісці ў консульскі дэпартамент, консульскае ўправленне. Бо мне разумела было, людзі, праблемы, дапамога. Ты вырашаеш нейкія жыццёвыя справы. Гэта мне было вельмі блізка, тым больш я прапрацаваў консул. У выніку, адзін дзень ён мне выклікаў, сказаў, а куды б вы хацелі паехаць? Ну, цікавае пытанне. Я кажу, ну добра, я падумаю. Я вярнуўся да яго і сказаў, генеральным консулам у Беласток. Мне было блізка гэта. Ну тут беларусы, тут зусім атмасфера іншая, разумееце? Генеральны консул у Гданьск, Даўгапілс, мне было цікава, там же таксама беларуская дыаспора вялікая, это уже не меншасць, а менавіта дыаспора у большасці. Альбо саветнікам, пасланнікам, намеснікам пасла ў Польшу. Ён сказаў, я падумаю. І ён вярнуўся і сказаў, паслом у Польшу. Калі цябе 28 гадоў, мне было зроблена гэтая прапанова 28 гадоў, паехаць амбасадарам. Ну, нават амбасадар это таксама дастаткова такая самастойная роля. Ён, нягледзячы на все там спецслужбы, пра што вы расказвалі, якія працуюць в амбасадарах, мы это ведаем, але все-таки ён, ну, самая важная асоба і дастатковае кола абавязкаў, якое, ну, не патрабуе, вот як у прэс-сакратаря, подпісы штодня начальніка. Это все-таки... Да, гэта аўтаномнасць вялікая, асабліва амбасадараў, якія не знаходзяцца ў прыярытэтных краінах. Ну, напрыклад, амбасадар у Японіі ці амбасадар у Аўстраліі, дзе зачыніліся раз в год прыязджае на справаздачу сюды. Нават гэтыя паясы гадзінныя не супадаюць. Я памятаю, нам трэба было, Краўченка тады ж быў таксама, зноў памяці, он ж быў у апазіцыі, а пайшоў пазней да Лукашэнку і быў амбасадарам у Токіо, і там велічэзны быў канфлікт. Я, можа, 150 разоў вымявіў прозвішча Краўчанкі у сувязі з гэтым канфліктам. Так яго немагчыма было знайсці, бо калі ў нас дзень, у іх ноч, да, і так скамунікаваць цяжка. Так што аўтаномнасць амбасадару сапраўды вялікая. Тут мы падыходзім да такой неабходнай часткі нашай этой размовы пра ваше стаўленне да Александра Лукашэнкі. Паколькі, вот вы уже сказали, что в одной из размов вам сказали, вы ведаете, кто затвердил вас на эту, так сказать, посаду, это был Лукашенко. И то, что вот годами от посла до министра культуры, ён, безумоўна, прымаў это апошняе рашэнне, что вас зрабіць таким послом, амбасадарам ці міністрам. Чаму, вот вы, напэўна, задумались, не раз задавали себе это пытанне, навошта вот такі беларускамоўны ліберальны чалавек, ему был патрэбны ва ўрадзе і в сваёй номенклатуры. Это была нейкая, ну, навряд ці ж нейкая там сімпатыя асабістая да вас, это была нейкая роля, якую вот ён лічыў, што такой чалавек нам патрэбны. Нейкая шыльда? І он прызнаўся калісьці ў размове з Самнасам. І он сказаў мне наступнае. А я тебя поддерживаю, я вас, он все ж таки казаў мне вы. Я вас поддерживаю в том, что вы говорите на белорусском языке. И если бы я мог, он сказал, если бы я мог, я бы тоже начал говорить на белорусском. Но тогда был президентом Медведев. Но какую цену мне предложит за газ и нефть Медведев? И вось узникло у меня одразу адчуванне. Ага, значит, можно продать свое родное, национальное за нафту и газ. З пункту гледжання стратэгіі, ну, хтосьці можа скажа, гэта ж правільна, захаваць там дзяржаўнасць, але з тактыкі. А з пункту гледжання стратэгіі гэта згубіць у перспектыве ўсё, згубіць дзяржаву. Калі ты не разумееш, што падмуркам, што з'яўляецца для кожнай дзяржавы, гэта народ, які разумее, што такое культура, нацыянальная мова. І вось гэта была праблема. Так, у нейкім сэнсе гэта было, я думаю, што ён прадаваў гэты месседж, глядзіце, у меня ж малады міністр, ён увогуле беларускі, нават гучалі такія думкі, што Мясніковіч, памятаю, на паседжанні ўрада кажа мне, ну, у нас тут ёсць адзін праеўрапейскі міністр, да, і вось так мянушку такую мне давалі, што вось праеўрапейскі, там, быў я, не быў, але так спрабавалі гэта прадаваць. Гэта было. Вось вы нават в ранейшых інтэрв'ю прызнаваліся, можа быць, нават не раз, што у сям'і вы казалі сваім блізкім, тым людзям, якія таксама маюць такія ж перакананні, як і у вас, што я его ненавижу. Як при этом было вот прысутнічаць на всех этих нарадах, хадзіць з Лукашэнкам на нейкай, ну, што па працы неабходна паслом ці міністрам культуры, побач знаходзіцца, ну, вы разумелі, што это дзеля нейкай агульнай справы, дзеля таго, што я магу нешта внутры знаходзячыся нешта палепшыць. Якая у вас была матывацыя? Ну, першае, калі мы кажам пра Нясвіж, калі мы кажам увогуле пра праграму замкаў, я ўсё ж такі, узгадваючы сваю працу міністрам культуры, магу менавіта ўзгадаць гэтую дзяржаўную праграму «Замкі Беларусі». Калі больш за 30 замкаў, палацаў Беларусі мы ўпісалі ў дзяржаўную праграму з адпаведным фінансаваннем і пачалі іх аднаўляць.
Гэта ідэя нарадзілася, калі былі дажынкі, падажу, у Лідзе, я памятаю гэтую гутарку. І Лукашенко ж не падпісаў гэты дакумент. Тады я пайшоў да Сідорскага, я вусна яму дакладаў, і Сідорскі сказаў: это добрая ідэя, пішыце мне, я падпішу. І пазней калі я зайшоў з пасады міністра, гэту праграму знішчылі. Кабікоў прыязджаў у Іспанію, я яму нават выказаў прэтэнзій. Ён быў прэм'ер-міністрам. Чаму вы знішчылі эту праграму? Он кажа: не, мы перадалі ў рэгіёны фінансаванне. Рэгіёны не ў стане аднаўляць такі аб'ект. Зразумела, што гэта было, гэта прыманне той сітуацыі, якой ты ёсць. Мэта была аднавіць гэтыя аб'екты, бо калі мы не паказваем беларусам сёння, што ў нас глыбінныя гістарычныя карані, што мы стаім у сярэднявеччы яшчэ глыбей. Я калісьці напісаў сакрэтку Лукашэнку. Сакрэтны дакумент, якім я выказаў свой пункт гледжання на беларускую дзяржаўную ідэалогію. Я сказаў, што на сённяшні дзень, калі мы будзем ставіць толькі на час Вялікай Айчыннай вайны, разумеючы, што гэта велічэзныя страты для беларускага народу, колькі ахвяраў, мы не пабудуем устойлівую дзяржаўную сістэму. Мы павінны будавацца на гісторыі полацкага і турецкага княства, на гісторыі Вялікага княства літоўскага, на гісторыі Беларускай Народнай Рэспублікі, Беларускай Савецкай Рэспублікі і Рэспублікі Беларусь, што ў нас на ўзроўні раёнаў кіраўнікі павінны паказваць прыклад свайго стаўлення да нацыянальнай культуры, што ў нас павінны кіраўнікі хадзіць у тэатры. Там было шмат чаго распісана. І у тым ліку і замкі, гэтак далей. Ведаеце, што ён мне напісаў у адказ? Нет. А зачем мне это все? Серьезно? Да, я вось такі адказ атрымаў. Але я лічыў, што на той момант, нават выходзячы ў парламенце, выступаючы па-беларуску, я раблю хоць нейкі знак. Я паказваю, што гэта важна. Міністр культуры павінен змагацца за гэтую культуру твайго народа. Бо калі ён не змагаецца, то ён не міністр каго і чаго. Я памятаю, што мне калісьці Швыдкой, можа зараз не добра ўспамінаць рускіх палітыкаў, да? Швыдкой, былы міністр культуры Расіі, сказаў: на цябе жа пішуць кляузы, і піша Сурікаў, паслоў Расіі. Яны лічылі тады мяне нацыяналістам. Вось я нацыяналіст за што? І ён мне сказаў: за тое, што ты размаўляеш па-беларуску. Я кажу: супер, а я што, па-кітайску павінен? Нават такія дыскусіі былі. Я не хачу хваліцца, але прабачце, хто мог прыйсці ў кабінет Лукашэнку і сказаць, што нам трэба адкрыць музей Быкова. І дамагчыся гэта. Можа, не той музей, які па праву належыць Быкаву, але мы адкрылі ў Ждановічах філіал беларускага дзяржаўнага літаратурнага музея на дачы Быкова. І туды я прыехаў з саўдавой Быкова, і мы адчынілі. І калі яна мне паказвала все, што там засталося, кнігі, колькі разоў я быў у яе кватэры, я разумеў, што КДБ піша на мяне. Я разумеў, што Лукашенко ведае гэта. Я пайшоў і сказаў, што гэта трэба. І мы размаўлялі гадзіну. Ён мне расказваў таксама сваё стаўленне. Я памятаю, што ўдава Быкова, паказваючы мне... Якое было? Што ён расказваў? Ён расказваў пра пахаванне, гэта было, што гэта было крытыка. І я ўзгадваю таксама гісторыю, што ўдава Быкова мне кажа: вы ведаеце, адкрыецца музей, дай Божа, але адзін экспанат, які вы ніколі не прымеце ў экспазіцыю. Я кажу: а што ж гэта за экспанат? Яна дастала чырвона-белы сцяг, які быў на трумне Быкова. Так. Я сказаў: можа, вы маеце рацыю, што сёння ён не будзе экспанавацца. Але я спадзяюся, што музейныя фонды не гараць. Кажыце, а вот як аналітык уже збоку, зноў-такі гледзячы на гэта, уже сітуацыя зусім інша пасля 20-го, але па-вашаму, калі б, умоўна скажам, ва ўладзе было больш Паўлаў, Латушак, больш такіх, як вы, людзей. Нереально, ён бы не прыняў. Это не пошло бы. Нет. То бок вы кажаце, вы могли прийти, нешта пераканаць, а скажу... калі кожны хадзіл, пераконваў прэм'ер, ён бы просто здымаў такіх людзей ці прымаў бы іх логіку? Ведаеце, тады ўсё ж таки быў такі час. Я працаваць пачаў падчас Сідорскага. Сідорскі быў даволі прыхільны чалавек да сферы культуры. Ён такі дэспатычны, ён звальняў з паседжання ўрада, просто выкарыстоўваючы розныя словы, але ён падтрымліваў ініцыятывы. Тады мы займаліся рэканструкцыяй нацыянальнага гістарычнага музея. Я ўзгадваю, што там, дзе сёння следчы камітэт, куды мяне выклікалі ў 2020 году, павінен быць нацыянальны гістарычны музей. Ён быў падрыхтаваны 60%. І калі прыйшла дакумент, што Лукашенко забірае гэта пад следчы камітэт, я падышоў да Лукашенка і сказаў, што гэта памылка. І ён пачаў са мной спрачацца. Ён казаў: а пачаму? А што ваш музей зарабатывает? А я ему сказал: а что следственный комитет зарабатывает? Приносит доход государству? Конечно, у яго было такое разумение. В которых и беразе гроши, каб вызволить. Конечно, великие доходы. То есть у той момент мы реализовали дзяржаўную программу аднаўлення ўсіх дзяржаўных тэатраў краіны.
І я могу сказаць, што Купалаўскі тэатр, Слонімскі тэатр, я памятаю, у парламенце я дакладваў, каб трэба аднавіць Слонімскі тэатр Агінскіх, это ж 18 стагоддзе. І ён все ж таки ёсць там, які ён ёсць, я ўжо не ведаю, я не змог адведаць. Але гэта была ініцыятыва, яна заходзіла з мяне. Гродзенскі тэатр, які яшчэ паявіўся ў 18 стагоддзе, таксама. Філармонія ў Гродна. Я ж тады Шапіра фактычна прашантажаваў. Я кажу, я даю 100 мільёнаў рублёў, а вы сколькі? Ён даў 200, і паявілася Гродзенская філармонія. Гэта было змагацца, нават і за беларускае слова змагацца. Да мяне прыходзіў начальнік управлення контрвыведкі КДБ. Мне казаў Зайцев, старшыня КДБ. Ну мы же знаем, на кого ставят западные послы, как на будущего руководителя. Ну, пробачьте, я зараз не занимаюсь політичной кампанией, увогуле не маю, може, сьогодні такої мети. Разумеете, это были выклики, это постоянная была борьба. А западные послы на вас ставили? Я не ведаю, я ніколи не пытался, это мне... Ну, Вы ніколи не бачили ніяких таких документов аналитичных? Не, ну мне не трапляло такого. Никто не шептал вам на ушко это? Не, слушайте, не шептал, не было тут уплыв. Тому, я кажу, гэта было чорный список. Вот што мне вельмі моцна раздражняе. Я сапраўды быў у жаху, калі я атрымаў на сустрэчу адміністрацыі прэзідэнта Радзькоў, Дрыга, першая намесніца начальніка галоўнага ідэалагічнага ўправлення раздала гэты список. І я тады што мог зрабіць? Я аддаў яго інтэрнэт. Я аддаў аднаму незалежнаму журналісту. Вы пра чорны спісок? Да, ён быў апублікаваны. Але прабачце, прайшло некаторы час, і была сустрэча ў Нацыянальнай бібліятэкі з творчай моладдзю, дзе сидзелі рэктары ўсіх вузаў культуры. І я памятаю, я тую ноч не спаў. І было маё выступленне. Увогуле пра развіццё адукацыі у сферы культуры. І я падняў трэцім пунктам чорны спіс. Лукашенко глядзеў на мяне такімі вачыма, а я казаў, што яго трэба адмяніць. Ён зрабіў выгляд, што яго не існуе. Але пачаў маналог пра Ярмоленка. Ну, Ярмоленка таксама ж калісьці памыліўся, але ж мы ўсё ж такі яго пазней вярнулі. І кажа, Радзьков, ну вы ж займіцеся гэтай справай. І пасля гэтага мы падыходзім з Тозікам да Макея. І Радзьков, што трэба адмяняць. А Макей, Радзькоў стаяць такія кажуць, ну не, давайте пасля выбараў зноў жа такі. Як толькі выбары прайшлі, я памятаю, што было ў рэспубліканскім тэатры беларускай драматургіі, это Сігоў можа пацвердзіць, група Палац павінна была выступаць. І тады мне Зайцев сказаў, што гэта ваша адказнасць, калі там будзе нейкая, там, не знаю, канфлікт падчас гэтага канцэрта. А мы выключылі, і пайшло. І мне сапраўды гэта балела. Все гэтыя гады у вас было адчуванне, что вы ходите там под навострие ножа. Ці вы лічылі, прабачце, договорю, что у вас нейкі ёсць такі, ну, может быть, палітычная ситуация такая, что у вас ёсць такі нейкі дах палітычны, что вот вас не могут знять, посадить. Ці вы жылі под разумением, что это может отбыться в любой момент? Калі ён мне сказал, что я задушу тебя собственными руками, если ты меня предашь, я увогуле не спажываю алкаголь. Я вельмі доўга ўжо не піў алкаголь. Я памятаю, я тады выпіў водкі. Я зразумеў, што он задушыць. Я ведаў, што былі забіты Ганчар і Захаренко. Я прысутнічаў пры размове двух былых намеснікаў міністра ўнутраных спраў, сяброў Захаренко. Я у лесе, каля Беластока, каля Супрасля. І я чуў гэту размову. Я зразумеў, што ён гэта зробіць. І тады я разумеў рызык. Эта размова з ім была сам на сам, конечно? Да, сам на сам. І ён пазней пацвердзіў падчас 2021 года на адной з канферэнцый, фактычна не дагаварыўшы гэтую фразу. Можа, вырашыў, пабаяўся, не ведаю чаму. Так вось, рызыка была, але я лічыў, што маёй бяспекай з'яўляецца публічнасць. Я рабіў проста шмат публічных падзеяў. Нацыянальная тэатральная прэмія, нацыянальная музычная. Не, гэта не піар. Вось гэта, я за гэта абражаюся і скажу, прабачце, нацыянальная тэатральная прэмія існавала да таго, как, ну, прабачце, што я быў міністрам культуры. Не, але яна пачала існаваць. Былі ў нас баль у вялікім тэатры. Гэта было прыдумана мной, не прыдумана. Я гэта падглядзеў у Польшы, працуючы паслоў, прынёс у вялікі тэатр. Былі ў нас вечары вялікага тэатра ў Нясвіжскім палацы. Калі яшчэ шла рэканструкцыя, я выйшаў на гэты плош, а Грыдзюшка тады быў намеснік міністра культуры. Я яму сказаў, Владимир Павлович, так тут жа трэба рабіць вечары, ставіць спектаклі. І ў нас пашлі ў Нясвіжы вечары вялікага тэатра. Пазней тэатр Уршулі Радзівіл, гэта драматычныя тэатры,
по гісторыі тэатральнага мастацтва Уршулі Радзівіл. То есть я пачаў рабіць справы. Першая залатая калекцыя беларускай песні. Я паставіў умову толькі беларускамоўныя песні. І ніводна адно. І ўсе ведалі, што на дзяржаўны канцэрт, калі вы хочаце трапіць, вы павінны таксама спяваць па-беларуску. Да, там было і руская, і беларуская. Але ўсе пачалі разумець, эстрада, што варта, трэба. І пачалі пісаць па-беларуску песню. И вот то, что вы сказали... Ну, это не было примусом. Я не лишу, что это... Ну, конечно, когда министр каже, ведаете, все думают, ну, треба ж сподобаться министру, лепше спевать. Но мне подається, что тогда трошки неяк так и атмосфера давала. Я памятаю размову з Рачковским за беларускую мову. І ён, дарэчы, вось генерал, ну, які ўжо ў адстаўцы даўно, старшыня пагранічнага камітэта, ён вельмі моцна мяне падтрымліваў тады, таму што ад той жа Пяткевіч ляцела злева і справа. Першая гісторыя, якую я ўжо расказваў, на славянскім базары. Калі я просто кажу, а чаму нельга адкрыць славянскі базар на беларускай мове? Нагадайце гледачам, Наталья Пяткевіч, першая намесніца кіраўніка адміністрацыі Лукашенка, пазней она была яе памочніца яго асабістай. Вось, і тады я кажу, чаму у нас Вознесенскім адкрываюць славянскі базар, а у нас што, нема сваіх класікаў? Прабачце, на Віцебшчыне колькі нарадзілася беларускіх літаратараў. І мне выклікалі наступнага дня да Макея. Наступнага дня раніцай я быў уже ў кабінеце, у 8 гадзін раніцы. Што, Пяткевіч, што вы дазваляеце? Вы прымушаеце людзей гаварыць па-беларуску. Дарэчы, вы паказвалі не свіж, а мне ўзгадваецца Мірскі замак. Мы падымались са сходам, і так аказалася, што з Лукашэнкам шлі па лесніцы удвох. І я яму сказаў пра Заметаліна. Я схітрыў. Я сказаў, Заметалін, выпівае. Заметалін взяў асабістую зброю, пісталет, і пачаў страляць на кінастудыі. Я кажу, я больш не вытрымліваю. І ведаеце, што ён сказаў? Звальняй пасля выбараў. І я звольніў. А пазней ён мне патэлефанаваў і сказаў, а якім правам ты звольніў Заметалін? Я кажу, прабачце, але ж вы мне далі згоду. Ён забыўся. Ён кажа, пауза. Я кажу, ну добра, але зараз ты разумееш, што ты адказваеш. Ну вы, все ж таки, он больш сказаў, вы адказваеце за нацыянальную кінастудыю Беларусьфільм. Моя першай мэтай, калі я стаў міністрам, у меня быў добры сябар, быў, на жаль, уже сябрам не з'яўляецца. Я спытаўся его, што я павінен зрабіць як міністр культуры. І он мне сказаў, Быкаў, другое, звольні Заметаліна. Я звольніў Заметаліна, і я ўсё ж таки адкрыў, няхай гэты маленечкі музей Васіля Быкова. Я падмануў, бо мне паставілі ўмову ніякіх дзяржаўных сродкаў на гэта. І я даў гаранты, а дзяржаўныя сродкі даў. І калі мы сёння ўжо тымніку задаем і, можа быць, не самыя прыемныя пытанні, агучваем тыя версіі ці тыя папрокі, якія гучаць ваш бок, то вось, калі ласка, адзін з іх. Што, маўляў, ну, вот такая была яркая кар'ера, але у канцы і апошнія гады яна пайшла ўжо на пэўны спад. Маецца на ўвазе пасля міністра і пасля пасла в самых сур'ёзных краінах, Польша, потым Францыя, всего только директором Купаловского театра. И, маўляў, калі... Всего? Да. Купаловского? Я агучиваю гэтыя прэтэнзіі, што, маўляў, каб не гэта, то вось Латушка не перайшло бы ў 2020 годзе в апозіцыю, бо яго прынізіла ўлада тым, што прызначылася яго только директором театра. Вы ведаеце, я думаю, што, можа, за гэтыя 1,5 гады працы ў Купалаўскім лепш спрасіць у артыстаў, што нам удалося зрабіць, але ўсё ж таки удалося і заробкі даволі моцна падняць. Дарэчы, ва ўрадзе былі вельмі добрыя людзі. Быў Харкавец, міністр фінансаў, які ўжо адышоў жыцця. Калісьці он мне сказаў, я вясковы хлопец, Павел, я тебе абяцаю, пакуль я буду міністрам культуры, я заўсёды падтрымаю культуру. І мы ў 4 разы паднялі пастановачныя на тэатры. Пенігін паставіў у Купалаўскім тэатры, калі я быў міністрам культуры, спектакль, які каштаваў больш за 100 000 евро. Гэта было нереальна. Это які? Я на все хадзіў. Это тэатр Уршулі Радзівіл. Выкраданне Еўропы, так, і гэта вельмі бюджэтны быў. Для мяне было важна падтрымаць нацыянальную культуру. Я раскажу нават больш. Горкава тэатр, я ім даваў грошы, даваў, а яны не бяруць, даваў. А пазней я падумаў, а какую халеру я буду даваць грошы? У меня есть яшчэ рэспубліканскі тэатр беларускай драматургіі, і я аддаваў... Беларускамоўным. Так, ну калі вы не хочаце, ну я ж знайду, куды аддаць гэтыя грошы. Вось, таму, ўсё ж такі, вяртаючыся да гэтай, ці гэта было паніжэннем, стаць генеральным дырэктарам самага старажытнага, самага лепшага, самага выключнага тэатра краіны, да гэта гонар для кожнага міністра культуры. Паглядзіце, колькі міністраў культуры былі. Мне была прапанова стаць генеральным дырэктарам вялікага тэатра, оперы і балет. Я адмовіўся, разумеючы, што з пункту гледжання статуса гэта вышэй, але там касмапалітызм, там
нацыянальнага менш. Ну правда, все ж таки это там мы ведаем, что такое опера, что такое балет, якія музыка і так далее. Мне вельмі гэта цікавіла. Аж па шчырасці уже кажучы, я быў уже фактычна ўзгоднены на амбасадара ў іншую краіну. І Макей у дзень канцэрта з нагоды дня незалежнасці у ліпені 2020 года мне сказал: Павел Павлович, пасля выбораў вы едете амбасадарам. Все. Таму, слухайте, я не быў абражаны. Пытанне было сумлення. Ці можаш ты дазволіць, калі б'ють людзей, калі на мне пачалі прыходзіць, сказалі: звольніце Харланчука. Калі КДБ, служба бяспекі Лукашэнкі, ОАЦ не вылазілі з тэатра. Мне двойчы прапанавалі ўвайсці ў групу падтрымкі Лукашэнкі на гэты выборы. Я крутился як мог, я сказал: слухайте, да у меня ж Купаловский театр, я ж так переживаю, как бы все стабильно прошло, все добро. И мне удалось от этого открутиться. Старшыня Центральной районной администрации мне пропановал двойчы. Давайте поглядим видео. Мне соромна, але я ганаруся. Мне стало соромна, калі сёння раніцай пабачыў сведчанні простых людзей, над якімі адбываліся катаванні, якія рабілі над імі таксама беларусы. Сёння раніцай я сказаў матулі: мне сорамна, што я беларус. Але адразу прыйшла думка, што я ганаруся тымі, хто прагне мець сваё ўласнае меркаванне і хоча, каб яго паважалі, чулі і нарэшце пачулі. И сегодня я горжусь, что я белорус, принадлежу к белорусскому народу. Как бывший министр культуры, дипломат, многие годы посвятивший себя служению Беларуси, хочу верить в то, что наше общество искренних, честных и мужественных людей, независимо от взглядов и мнений, объединено одним – верой у Беларусь. Ведаеце, много сумленных людей тады зрабілі такі крок. І заўсёды таксама такое пытанне, ну, можа быць, оно для журналістаў там, ці для псіхолагаў. Вось чалавек, калі робіць такія крокі, часам адчайныя, але часам, можа быць, ён сапраўды разлічвае на перамогу, ці, можа быць, нават мы робім нейкія сумленныя крокі, ведаючы, што перамогі не будзе, а проста таму, што па-іншаму нельга, што так дазваляе сумленне. Калі вы можаце прыгадаць ваш стан на той момант, большасць тады, здаецца, верыла, што перамога хутка. Вы, як вопытны палітык, які ведалі, з кім мае справу беларускі народ, які ведалі ўсё пра Лукашэнку і пра сілавых міністраў, вы тады разумелі, што перамога можа быць блізка, ці разумелі, што яе можа і не быць? Я узгадываю размову вечарам у маім доме ў Ждановічах, ну, які зараз уже захапіў рэжым. И мне спыталіся: ты думаешь, мы пераможам? Я сказаў, што гэта будзе варыянт як бы А с плюсам. Мы пераможам, але пасля гэтай перамогі яшчэ будзе доўгі працяг барацьбы дзеля таго, каб яна наступіла. І я не памыляўся. Я разумеў, што Лукашенко так проста ўладу не аддасць. Я разумеў все гэтыя рызыкі. Конечно, на фалі эмоцый, калі ты робіш, ты больш верыш у гэта. Ты разумееш, што вось-вось, яно ж блізка, да. Одной рукой засталося дацягнуцца да гэтага. Конечно, тую заяву, калі я зрабіў, яна папярэднічала сітуацыя у грамадстве, у Купалаўскім тэатры, калі шмат хто з купалаўцаў, у тым ліку, падпісалі ліст за вызваленне Бабарыкі. Калі я размаўляў ужо адышоўшым Олегам Краўченко, намеснікам міністра замежных спраў, а што будзе пасля гэтых выбараў, ён сказаў: уже не будзе паўтору гісторыі такой, як было раней з Лукашенко. То есть уже все разумелі, што будзе крытычна, больш крытычная сітуацыя. Пытанне, я думаю, у іншым павінна стаяць: ці сёння я шкадую? Я адкажу: не. Я мог тады, тэарэтычна магу і сёння, дазволіць сабе купіць маленькую кватэрку ці маленькую хатку дзесьці, як казаў заўсёды, я жартаваў, калі працаваў у Парыжы, думаю, можа кінуць гэтую ўжо дзяржаўную працу, купіць себе маленькую хатку дзесьці ў Партугаліі. Я там працаваў амбасадарам, 2 разы на год туды прыязджаў на дзяржаўныя мерапрыемствы і спакойна жыць, пісаць мемуары, узгадваць працу міністрам культуры. Я не магу, бо мне вельмі баліць. Праўда, мне баліць. Я вельмі перажываю. І можа, мне так выхаваў бацька мой. Так ён выхаваў, бо менавіта адкуль жа гэта ўсё ідзе. Бо ён мне расказваў столькі, як он любіў Беларусь. Мой брат, які бы сёння бы сядзеў у турме, калі б не зышоў жыцця трошкі раней. А мой двоюродны брат сядзіць у турме. Таму, да, это былі эмоцыі. Гэта было разуменне, што гэта будзе працяг.
што хутчэй за ўсё гэта будзе доўгі працяг. Ці маю права сёння адмовіцца? Не магу, не змагу. І важнае пытанне нашых здамся. гэтай серыі інтэрв'ю, прысвечанай 94 году. Які шлях прайшло, па-вашаму, беларускае грамадства за гэтыя 30 гадоў? Наколькі заканамерна было тое, што адбылося ў 94-м, нейкім дзіўным чынам пра гэта яшчэ не пагаварылі з вамі, і наколькі заканамерна тое, што адбываецца зараз з пункту гледжання і 20-го, і нашого 24-го года? Я не пагаджаўся з Владзімірам Макеем. Прабачце, што я ўзгадваю яго яшчэ раз, але не ў сэнсе крытыкі, але я не пагаджаўся. Ён неаднойчы на міжнародных сустрэчах публічна і непублічна казаў, што беларуская нацыя не сфарміравалася. І з улікам таго, што мы не сфарміраваліся, не трэба нам ставіць тых стандартаў, якія вы хочаце мець ад еўрапейскіх нацый. Да, такія Я не пагаджаўся з гэтым тэзісам і заўсёды яму пярэчыў і казаў яму ў вочы. Я лічу, што наша нацыя сфарміравалася даўно. Пытанне было ў тым, што яна знаходзілася ў такіх гістарычных варунках, умовах націску, рэпрэсій, падаўлення. Бо, прабачце, калі мы паглядзім, што нават уяўляла сабой беларуская культура ў часы БССР, при тым, што мы жылі ў савецкай, імперскай, расійска-савецкай сістэме рэпрэсій, але колькі постацяў нарадзіла беларуская нацыя на той момант, калі маем такую глыбінную літаратуру, калі мы маем столькі замкаў, палацаў у нашай краіне, калі мы маем галоўнае, вось што я не пабачыў, калі я езджу шмат па свету, ездзіў, можа зараз менш, і працаваў у розных краінах, нацыянальнае, народнае мастацтва. Вось я як міністр лічыў гэта база, гэта аснова, што трэба. Таму, дарэчы, ініцыяваў дзяржаўная праграма «Культура Беларусі». На 5 год яна была сфокусавана менавіта на падтрымку культуры ў раёнах, у вёсках, каб захаваць народныя традыцыі. Так вось, народная традыцыя пласт, вось пласт літаратуры, не, гістарычных помнікаў, вось пласт літаратуры. І можам нарошчыць, мы сфарміраваліся нас. Просто нам галаву не давалі падняць. Нас пастаянна білі зверху, білі і хочуць зараз забіць зусім. Вось у чым праблема. Так што нацыя сфарміравалася. Прабачце, я з вялікай павагай да тых людзей, якія пачалі змагацца нашу незалежнасць канца 80-х і 90-х. Мы пачыналі з гэтага інтэрв'ю. Я магу казаць як юнак на той момент, як я лічыў, якія памылкі. Але гэта не мяняе мой пункт гледжання на ту частку беларускага парламента, якая ўнесла ў парламент бел-чырвона-белы сцяг. Я за гэта ім буду заўсёды ўдзячны, праз усё жыццё. Нават колькі б сёння яны бруду б не сказалі ў мой адрес, я ім за гэта буду ўдзячны. Што яны зрабілі? Я буду ўдзячны тым, хто змагаліся з гэтай сістэме, пакуль я быў у гэтай сістэме. З іншага боку, да, я магу ў сваё апраўданне сказаць, я быў у сістэме, але штосьці ж усё ж такі зрабіў. І штосьці засталося таксама, канкрэтнага. І помнік Караткевічу, які мы адкрылі ў Кіеве, калі таксама, напрыклад, прабачце, зноў згадваю, Макеік быў супраць гэтага помніка, а я праціснуў гэты помнік Караткевіч. І такіх прыкладаў можна шмат. Штосьці ты спрабаваў зрабіць у той момант з павагай да гэтых людзей. Так што нацыя яна сфарміравалася. Яна выплеснулася вось у 20-м годзе. Весь сімвалізм, што яна выйшла пад чырвона-белымі сцягамі. Пазаўчора мне адзін з літоўскіх парламентарыяў высокага ўзроўню сказаў: але у вас няма еўрапейскіх сцягоў. І гэта, да, гэта... А вось апошняе сацыялагічнае пытанне, што паказваюць? Абсалютна стабілен 1% у сацыялогіі беларускай. І гэта кажуць усе розныя 4 крыніцы. 2% беларусаў хочуць аб'яднання з Расіяй. 97-98 хоча жыць у незалежнай дзяржаве. І фактычна у нас раздрай. Частка хоча саюзу з Расіяй, частка хоча саюзу з Еўропай. Але большасць кажа, мы хочам жыць у сябе дома. Ці тая нацыя, той народ, які кажа, што мы хочам жыць у сваёй хаце, яна не сфарміравалася, яна разумее, што яна стаіць на сваёй зямлі. І гэта з'яўляецца падставай. В гэтым падставай. сэнсе вы, не гледзячы на любыя самыя змрочныя, скажем так, сённяшнія абставіны, в гістарычным сэнсе застаецеся пэўным аптымістам? Я заўсёды аптыміст. Я веру у перамогу, я веру, што ў гэты будзе вынік, хаця да яго будзе ісці цяжка, будзе ой цяжка. Я думаю, шмат каму цяжка, хто глядзіць сённяшняе гэта інтэрв'ю, асабліва тым, хто ў Беларусі. Гэта цяжка разумець, які выклікі яшчэ перад намі стаяць. Але у канцы канцоў я веру ў гэта. Ну, па-першае, нічога ў свеце не бывае вечным. Пачнем з гэтага. І той чалавек, які зараз з сабачкай белай ходзіць, ўсё не вечна, ўсё мяняецца ў гэтым жыцці. Выклікі велічэзныя.
але мы павінны быць цвёрдымі. Это наш абавязак, як бы пафасна гэта не гучала, да тых, хто пачаў змагацца за Беларусь даўным-даўно. І перад Каліноўскім, дарэчы, таксама вось Кастусь Каліноўскі, я памятаю, што у кабінеце размясціў велічэзны твор Кастуся Каліноўскага 2×3. Яго скручвалі, унеслі з нацыянальна-мастацкага музея. Я тады сказаў, адзіны амбасадар, які не зойдзе ў гэты кабінет, і мы ведаем назву гэтай краіны. Ён ніколі туды не зайшоў. Серьезно? Как черт перед Святым Крыжом, Калі да? я скончыў сваю працу міністрам, наступны міністр фактычна нас другі дзень зняў гэты твор. Ну, так ёсць. Что ж, дзякуй, спадар Артушка, за Дзякуй, гэтае душевнае, эмацыйнае і вельмі зместовнае інтэрв'ю. Я Дзякуй думаю, вам. ваше такое завершэнне аптымістычнае, гэта то, што трэба. Дзякуй вялікі. Шчасліва.